Беларусі. Вельмі прыемна бачыць, пакуль што яшчэ не все падняліся наверх, бачыць знаёмыя твары, якія ўжо чацвёрты год зналі, іх не так много, але тым не менш ёсць, і вельмі вялікую колькасць новых твараў. За гэтыя гады Міжнародны кангрэс даследчыкаў Беларусі, відаць, можа, нават і нечакана для саміх арганізатараў, стаў цалкам унікальнай з'яваю у беларускай інтэлектуальнай прасторы. Ён, па сутнасці, ператварыўся ў асноўную акадэмічную падзею у Беларусі, асноўную акадэмічную падзею года. І вось уже не першы год ён успрымаецца гэтая асноўная акадэмічная падзея, і з гэтай прычыны далучаюцца ўсё больш і больш і больш навукоўцаў. Калі у 2011 годзе кангрэс быў задуманы, яго задуманы быў Інстытутам палітычнай сферы і універсітэтам Вітаўта Вялікага Ковенскім. Ён меў больш гістарычна-сацыялагічна-паліталагічны кірунак, так як яго сарганізавалі людзі. А тады выпушчана была чутка па беларускай інтэлектуальнай прасторы, што можна арганізоўваць секцыі, і ў гэтых секцый даследчыцкіх накірункаў рабілася ўсё больш і больш. І яны сапраўды павелічаюцца экспаненцыйна. То есть кожным годам іх робіцца больш, колькасць людзей далучаецца, колькасць краінаў удзельнікаў далучаецца, і кангрэс ператвараецца ў вельмі маштабную з'яву. А з іншага боку, гэта не толькі асноўная акадэмічная падзея для беларускай прасторы, гэта сапраўды сталася адной з асноўных, калі не асноўных акадэмічных падзеяў у міжнароднай беларусістыцы, у даследаваннях Беларусі. І там сюды сапраўды з'язджаюцца даследчыкі з усяго свету, і кангрэс утварае абсалютна унікальную фантастычную магчымасць для сустрэч. І цягам некалькіх апошніх гадоў у розных краінах свету люди сустракаюцца, там пішуць адзін аднаму, сустрэліся ў поўня. Тому што цяпер поўна, як гэта як у рэкламах гаворыцца, лепшае месца для сустрэч. І от тут ствараецца такая атмасфера мыслення, атмасфера даследавання, атмасфера пошуку, якая мусіць ёсць адной з самых каштоўных, што кангрэс гэта робіць для нас усіх. Мы сустракаемся, мы прадстаўляем вынікі сваіх даследаванняў, і што мы робім? Мы бачым, дзе мы цяпер знаходзімся, мы бачым у гэтай сітуацыі вялікай колькасці людзей, вялікай колькасці даследчых праектаў прадстаўленых, вялікай колькасці даследчых накірункаў, якія тут маюць месца адбывацца. Мы бачым, які мы шлях прайшлі, дзе мы цяпер знаходзімся, і самае важнае, куды нам рухацца далей. І кожны з удзельнікаў кангрэсу мае гэтую магчымасць скіраваць свой асабісты акадэмічны даследчыцкі шлях і паглядзець сябе як на частку супольнасці, якая разам можа ствараць тое, што нельга ствараць в адзіночку. І на гэтым кангрэсе таксама прадстаўляюцца, мы гэта все бачылі і пабачым яшчэ, прадстаўляюцца розныя праекты выдавецкія, звязаныя з гуманітарнай і з сацыялагічнай дзейнасцю, таксама праекты акадэмічныя, праекты навуковыя, і на гэтым нашым кангрэсе таксама будуць прадстаўлены праекты. І яшчэ другі год кангрэс прадстаўляе прэмію для найлепшых даследаванняў, якія адбыліся за год, якія былі апублікаваныя цягам году у сферы гісторыі, сацыялогіі, паліталогіі і гуманітарных дысцыплінаў. І завтра мы будзем уручаць чарговую, другую толькі па чарговасці прэмію кангрэса, але тым не менш гэтая прэмія ўжо сталася вельмі прэстыжнаю, і беларускія навукоўцы з стракатаннем чакаюць, хто будзе прадстаўлены на гэтую прэмію, хто гэтую прэмію атрымае. І таму гэта все наша з вами праграма, і так як плён мінулых гадоў паказаў, што сапраўды кангрэс можа даць вельмі добрыя вынікі, і таму я усім вельмі шчыра зычу плённай працы, усім нашым шматлікім секцыям, усім шматлікім даследчым накірункам плённай працы, не толькі плённага прадстаўлення таго, што ўжо нароблена, сваіх дародкаў, але галоўнае асэнсаванне таго, што мы можам рабіць далей, што мы можам зрабіць супольна, як мы можам трансфармаваць нашу сітуацыю ў тым кірунку, у якім мы хацелі. Таму плённай працы ўсім. Дзякую яшчэ раз усім за тое, што сюды дабраліся за ўдзел, і будзем сустракацца на розных мерапрыемствах кангрэсу. Дзякую.
Але Его Экселленция, амбассадора Литвы в Минску Эvaldas Игнатовичуса, слово має дарец амбассадора спада Вilius Samuilov. Labą dieną. Добрый день, шановні сябри. Ladies and gentlemen, it's really great pleasure for me to be here and to see a lot of young people, young scientists, and on behalf of Lithuania Embassy in Minsk, officially to welcome all of you at the 4th International Congress on Russian Studies. I would say that it's entirely appropriate that this Congress takes place in this year, because this year, as I think all of you know, we are celebrating the famous 500 years anniversary of that victory, when our brave heroes of Grand Duchy of Lithuania, from both nations actually, from Lithuania and from Belarus, defeated rising threats from the east. And just mentioning this heroic an example of our past, I want to call some words which were spoken actually some years ago in the same Congress by one famous Lithuanian diplomat. And he said that for inspiration and ideas for cooperation of our nations, we should actually look back to our common rich heritage of Grand Duchy of Lithuania. So I will be very short, seeing a very rich program of your conference. I don't want to take a lot of time, and I wish you inspiration, new discoveries, and of course, perfect future cooperation. And finally, I want to welcome Kaunas municipality, because today Kaunas is symbolic, I could say, at the city of Grand Duchy of Lithuania, because today we have two big events, two big conferences. This and another in Žilinskas Art Gallery, which will be I would say linked to the famous family of Kovinsky. So, once again, good luck and have a good work. Коли-нибудь я в этом абсолютно впевнений, гэты конгрес адбудзецца ў Менску. Але сапраўды, пакуль нас гасцінна вітае Каўна, і зараз слово мае прадстаўнік гаспадароў нашай імпрэзы, віцэ-мэра горада Каўнаса, спадар Станіславус Пушкевічус. Labadiena visiems susirinkusiems. Leiskite Kauno miesto mero Andriaus Kupčinsko sveikinimą jums perskaityti. Gerbimi akademinės bendruomenės nariai. Leiskite jūs pasveikinti atvykus į Kauną, įsikūrusi dviejų upių Nemuno ir Neries santakoje. Tai ne tik senų tradicijų miestas, bet ir stambus mokslo, verslo, pramonės ir kultūros centras. Kauno istorija turtinga ir įvairi. Tad vizito metu linkiu prie jos prisiliesti, susipažinti su miesto istorija, pasimėgauti unikalią architektūrą bei rudinėjančių miesto peizažą. Man visuomet malonu atvykti į atvirą ir modernų Vytauto Didžiojo universitetą. Tiek, kad šiandieną negalėjau to padaryti, todėl paprašiau, kad mano pavaduotojas jūs pasveikintų. Vytauto Didžiojo universitetas
yra žinomas ne tik Lietuvoje, bet ir plačiai visame pasaulyje. Čia vyksta jau 4. kasmetinis tarptautinis Baltarusijos tyrinėtojų kongresas. Tikiu, kad kongrese kils nemažai aštrių diskusijų. Bus aptartos aktualios ne tik istorinės, tačiau ir politinės temos, įvairūs tyrimai. Šiandien kaip niekad anksčiau išryškėja humanitarinių mokslų svarba. Gebėjimas atskirti tiesą nuo melo. Propagandos diplomatiškai ir objektyviai vertinti ne tik istorinius įvykius, bet ir dabartį. Šis kongresas svarbus mūsų kaimyniniai Baltarusijai. Parodyti save, savo istoriją, prisistatyti. Tai leis geriau pažinti šį istoriškai turtingą kraštą, leis dar intensyviau bendradarbiauti, keistis gerosiomis praktikomis tarp valstybių. Taip pat bus stiprinami tarptautiniai ryšiai. Kongreso dalyviams linkiu produktyvių diskusijų, gražaus bendradarbiavimo ir parsivežti namo malonių įspūdžių iš Kauno. Ну а зараз переходимо до пленарного докладу. И с докладом на тему «Догоняющей революции во Всходній Європі от солідарності до Евромайдану» виступить співпрацовник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень Національної академії наук України, президент Українського ПМ-центру пан Микола Рабчук. Уважаемое господарство, дорогие сябры, ladies and gentlemen. Я безмерно вам вдячний за прошение выступить на открытии конгресса. Это мой первый опыт такого рода и первый опыт публичного выступа на белорусской мове. И вы мне Моє постійне оволодування білоруською мовою почалося ще в 70-ті роки. Знаменування во Львові гастрольних спектаклів Вітебського театру імені Якуба Колоса і навіть раніше з білоруських програм «Голос Америки», які ми слухали з батьком, тому що їх в нашому городі не глушили, в отразению от російських і українських. З тих часов минуло уж більше 40 років. Ми живемо в різних країнах, у той будучині, якої ніхто 40 років тому не мог передбачити. Не таки сьогодні ніхто в речеісності не ведає, що буде праз 4 десятиліття. Ми пережили нескончену революцію, якою була, несумненно, Горбачовська перебудова. І ми маємо всі підстави міркувати, а яким же буде її завершення. Всі революції возникають в необходимості кардинально змінити громадський лад, реалізувати устояні політичні, економічні і правові відносини, догнати той, чого не отрималося по різних причинах реалізувати еволюційним шляхом, що ще й за все заблокували. Ожиттєвить цивілізаційний прорив до іншої, вищої якості, якою вона є активною, найпасіонарнішою частю населення. Усі східноєвропейські революції були відказом місцевих супольностей на 3 взаємозв'язані проблеми. Перше – економічної стагнації і винику все більш відчувальної нездатності комуністичних систем задовольнити матеріальні потреби своїх громадян. По-друге, політичну репресивність комуністичних режимів і тому їх нежадання дати активної, креативної, самої предпринимальної, свободолюбної частини громадян оптимальної можливості для самореалізації і, нарешті, третє, колоніальну або поколоніальну залежність місцевих режимів, а затем і суспільності від Московського центру. Всі ці проблеми так чи інакше можна звести до одного характерного для Сходної Європи виклику – возлагодної модернізації. Ціль – оживлення цілого шереду системних реформ з наміром преодоліти, нарешті, історичне відставання від свободних, багатих і демократичних країн Заходу. Більшість досліджень, присвячених революціям 89-го, России 89-91 годов, засяроджується навіть виключно на другій проблемі – боротьбі опудженої ці новонародженої громадянської супольності з цивільним позднекомуністичним авторитаризмом.
Гэты наратив з'являється натуральним продуктом дисидентського, правооборончого, ліберально-демократичного дискурсу і має виразно героїчний характер. Він необхідний для кожного революційного міфа, який, по сутності, з'являється міфом першостворення або розоснування. І він цілком відповідає виннішій транзитології схемі, де посткомуністичні трансформації розглядаються перш за все як переход від диктатури до демократії. Як виник, антиавторитарний, демократизаційний наратив виразно переважає в більшості транзитологічних досліджень над двома іншими – соціально-економічним і антиколоніальним. Перший з них має в основному цілком прозаїчну і тому не занадто придатну для міфотворчості споживецьку ідею годних заробків і широкого доступу до якісних товарів і послуг. Другий тим часом, хоч і не позбавлений потенційно певного героїзму, уявляє головними героями національного визволення не так політично коректних ліберальних демократів, як різного роду націоналістів, часом ліберальних, адже сіє так не надо. Домінування ліберально-демократичного наративу в більшості описання сходоєвропейських антикомуністичних революцій і недооценка двох інших мотивів соціально-економічного і антиколоніального обмежовує наше розуміння рухаючих сил, а затем і дальнейших наступств описаних подій. При всей важности и популярности идеи правов человека и громадянских свободов, и она не была во всходоевропейских революциях отдельной, а максимально и головной. Свобода – это натуральная потреба человеческих истот. И лозунг свободы был, безумовно, огульнонародный и надпартийный. Для одних он обозначал найперше свободу от Москвы, для других – свободу от цензуры и обмежевания правов человека, для третьих – свободу от компартии с ее плановой экономикой и социальным дефицитом. Всех объединяло имкнение свободы от, однако только меньшесть усведомляла и хотела свободы для. Демократичні, у гэтым сенсі сходоевропейские революции были, безумовно, демократичными, однако их либеральный компонент был довольно обмежованным. Их здійсняли химерные, немагчимые при інших обставинах коалиции либералов, социалистов, консерваторов, анархистов, клерикалов, популистов и националистов самых разных колеров. Гэтые коалиции повинны были непозбежно распастися, як только зникал огульный ворог, и кожен повинен был задуматься над властной свободой для. Але покуль авторитарные промосковские режимы были в Левуате, внутренние деления в коалициях на левых правых, националистов, космополитов, або радикалов и консерваторов не имели истотного значения. Власне, все гэта мы назирали зусім недавно подчас української революції, яка спробувала оборонити величину країни від зграї канцлерів, що змогли за несколько годов узурповать всю владу, раскрасить все ресурсы и стать сусідям суверенітет, а пошлий ресурс, який jeszcze заставався не до конца розорваним. І покуль гэтая зграя викрадала, катувала і збивала на Майдані активістів, гениальные заходные эксперты рассказали в тамтейших масс-медиях про великий и страшный правый сектор, грозных антисемитов-бандеровцев и погрозу фашистского национализма в Украине. Я до этого часу отравляю Западу это питание. Накольки впливовые в ваших узброенных силах радикальные националисты? Ці правда, що вся Національна гвардія – це правий сектор. Ці, чому ви не дозволяєте російцям в Україні користатися їх мовою? Терпіла тлумачить, что в Украине нет проблемы с користанием русской мовы, зато есть важная проблема с використанием украинской. Чем легко можно переконаться, переехавший с Львова в Донецк и наоборот. Я тлумачу, что Россия ведет с нами необещанную войну. Часто украинская территория оккупованная российскими наймитами. И в этой ситуации политичные погляды украинских войсковцев меня цікавлять не так же мало, як їх мастацькі густи ці сексуальні орієнтації. А свої погляди вони зможуть виявити на маючих відбитися парламентських виборах, як зрештою виявили вже на минулих президентських. Ці славутые на весь світ радикали виступили чомусь не найлепше. При всій доброчинній рекламі для їх від московських масмедіїв. Мені не подобається отказ Олександра Войгута, заходнім колегам. Мене питались про моє єврейське відчування від Майдану. Не мені ніяких єврейських відчувань від Майдану. Я, відомо, відчуваю себе на Майдані євреєм.
Але я себя відчуваю євреєм і на Гавайській пляжі, і на Червоній площі, і в музеї Метрополітен, і на привозі в Одесі. Ніякої прибавочной погрозы за своего геврайства я на площади не отчуваю. Некоторые профессиональные евреи сегодня пробуют развернуть светлых СМИ кампанию про антисемитизм на Майдане. Моя экспортная отзнака. Антисемитизма на Майдане немає. Антисеміти там відомо ж ёс. Але я не ёс не тільки на Майдані. Я не ёс всюди. І на Гавайській пляжі, і на Красній площі, і в музеї Метрополітен, і на привозі в Одесі. Антисеміти ёс і в філармонії під час виконання 3-го фортепіанного концерту Рахманіна. Але вони прийшли туди не бить жидов, які грають на скрипках, а музику слухати. Я ніякої міри не хотів би ідеалізувати ні Майдан, ні любую революцію. Я пам'ятаю дурня з правого сектора, які справді нападали на молодих лівих активістів, називаючи їх провокаторами. Я чув про футбольних фанів в Одесі, які ногами штурхали неживих працівників, які складали з палаючого дому. Я зустрікав все лето на Майдані бородатих типів парамілітарної операції, які бомжували в центрі столиці, поки реальна війна розгортувалася далеко на сході. І не забився, як врешті-решт на війні соціологічного опитування, проведеного в конце снежня, незабавно після сделки Януковича з Путіним об 15-мільярдной позиции. И великой знижки на газ. 48% опытанных оценили эти домовленности становча, и только 28% отмовили. 28% это и есть прикладное ядро нашей громадянской супольности и громадянской нации. И оно не занадто изменилось с 1991 года, когда прикладно такий ж процент голосовал не только за незалежность, але и за некоммунистичного кандидата. Это значит за президента, який здольний був би на повністю незалежність реально з міста. Радикально порвати з советським минулим, з усіма його безнадійними кадрами, практиками і інститутами. Так, як це зробили поляки, чехи, прибалти. То ядро амаль не змінилося, але у його стало більше ситуаційних союзників. Коаліція застається розвоїти, осудженою на розпад. Але сьогодні вона здольна вигравати не тільки референдум об незалежності, але і революцію, і, можливо, навіть війну за эту самую незалежность. Дмитрий Фурман, блескучий русский интеллектуал, опубликовал 16 годов тому артикул, где спробовал концептуализовать и насколько можливо спрогнозовать траектории развития 3 східнослов'янських республик. Все 3 сутикнулись на его думку с характерной для всех коммунистичных держав проблемой наздогонной модернизации. Во всех 3 державах он углядел супротивстояние 2 основных политических сил, які умовно одеясані з модерним, прогресивним, ультразаходним центром и отсталой, консервативной, советофильской периферии. У России это супротивстояние оказалось острым и завершилось перемогой центра, але занадто дорогой ценой. В 1993 году Ельцин расстрелял с танков мятежный парламент и проштовхнул на референдуме суперпрезидентскую конституцию, яка повинна була полегчити йому проєкт авторитарної модернізації. Напомнить ему, скористався диктаторськими можливостями той конституції, и он не поспел. Зато это 100 разов зробив его преемник. У Беларуси, где центр завсегда был досить слабым, а элиты маргинальными, склалась противоположная ситуация. Там перемогла реакційна советофільська периферія на чолі з провінційним старшинем Калгасом, орієнтованим худшей на заховання постсовєтського статус-кво, чим на любые модернізаційні реформи. Український випадок оказався самим складним. Прогресивний, дестабілізований центр сутикнувся тут з 3 різними периферіями. Одна з їх, на південному сході країни, оказалася достатково подобной российской и белорусской. А другая, на Западе, оказалась худшей союзником, чем оппонентом центра в его модернизаційних намаганнях. Україна, в відрізненні від Росії і Білорусі, стверджував Фурман, має якби 2 модернізаційних локомотиви, і тому її шанси на цивілізаційний прорив виглядають легше. Ми сьогодні не маємо стовідсоткової упевненості в этом прогнозі. Мы только ведаем, что две попередние
спробы украинцев повторить поспех сходнеевропейских революций 1989 года опынулись невдалыми. У 91 году яны, власне, и не имели шансу на поспех. Улічваючи глибокую солідизованість громадства і слабость демократичної опозиції. А в 2004 яны страцілі свой шанец не толькі праз безгрунтовнасць оранжевых лідераў, але і праз сваю власть. Светафільская периферія не абмяжоўваецца і сёння Донбассом, або нават цэлым паўднёвым сходам. Яна разлітая по всей Украине, включаючи Львов і Київ, разлітая в сенсі ментальності, звичок, культури, характерними елементами, які з'являються лянота, безотказність, хабарництво, патерналізм і вимішальна любов на халяву. Я не ведаю, як довго нам прийдеться переодолювати. Кавта зданий святят Польщі. Я не ведаю, чи наша третя спроба буде поспішна. Але я ведаю, що зимою у Києві була революція. А Польща у нас був до этого, у 2010-м, коли Янукович с обленниками формовал свой уряд насуперах всім писанным правилам, ломал праз колено Конституцию, парламент, суддів и все, что только можно сломать, або нагнуть. И никто замежных сподаров нас тады об путчі не пытался. Мовчимо тому, що от Russia Today не было сигналов. Беларусь относится до того же цивилизационного, периферийно-европейского простору, что и Украина. А тому и траектория ее развития в более широком историческом часе навряд ли будет истотно отрозниваться от украинской. А больше некоторых часов истотных флуктуаций. Перед Беларусью стоят те же модернизационные виклики і та ж проблема емансипації, найперш ментального вилучення з домодерної уявної супольності, яку я по аналогії з ісламською архаїкою називаю православно-сходнеслов'янською умою. Эта эмансипация и формование навзамен сучасной национальной идентичности з'являються вельми необходными, поскольку сходнеслов'янська ума, як наглядно показує приклад Росії, консервує і пестить середньовечные, эксклюзивистские, реакційные коштовності, несуміщальні з модерним світом. Революція не обов'язково повинна бути гвалтовною, і вона не обов'язково повинна починатися знизу. Часом її ініціюють самі еліти. Але в нашій часті світ, вона непозбіжна. Бо без її не може говорити про наздогонну модернізацію. Ми не можемо з упевненістю спрогнозувати будучині, але ми можемо, кожен в своїй галині, в своєму житті, некалькі поменьшить огульную неупевненность. Такая у вас основная роль интеллектуалов – помешать энтропию света. Что тычется конкретных галин, то годов 8 тому я был свидетелем затятой дискуссии политологов. Все они стверджали, что на Украине после оранжевой революции все идет не так. И навод подробязно переличивали, что я навидел. Среди них, однако, был один историк. И заявил, что они помиляются, и что на самой справе в Украине все идет так. С его ведомого исторического пункту гледжения. Сегодня мне все больше здається, что я мав рацию. Только 40 махчима. Мы переконаемся, что и в Беларуси на самой справе все идет так. Уважаемое господарство, ну а зараз, по ходу нашей программы, я запрошаю вас на две істотные імпрези поміж поставовими докладами нашего пленарного посещения. Первая дается просто и ясно прямо пауза, а другая – это то, про что я казав ранее. У межах нашего конгрессу отбывается у фойе, то есть как раз насупротив нашей зали, открытие выставы «Кузни белорусского духу», присвященной 95-му годкам Веленской белорусской гимназии. Выставе представлены экспонаты со сбора Веленского белорусского музея, а выставу подрихтовала Людвіка Кардес, загадчица этого музея, супольно с Томашем Малашчиком, супрацовником университета Михайлка Великого. Широ запрошаем и праз полгодины сустракаемся тут для продзялу нашей. Нажал.
вважав. Ну, зараз Максим буде тобі сюди. Уважаемые господа, протягиваем нашу працу. Прошу усіх вернуться на свои операционные места. Неформальная коммуникация будет крышечкой позднее. Перед тем, як запросить на сцену чергового слуховця, хочу означить, что у меня зробили слушную заувагу, что після виступу поважаного господара Миколи ніяк не було дискусії. Таким чином ми вирішили зробити наступне. Зараз слово буде мати подарок Ігор Бабков, а після відбудеться подвойна дискусія, то, по-перше, поміж собою, я так розумію, обидва наші докладчики здольні будуть порозмовляти таким якби дискусійним, може часом конфліктним вирішенням. По-перше, а по-друге, коли у вас, поважаємо спонсорство, з'являться питання, натурально ми будемо раді їх почути, і я впевнений, що наші виступовці дадуть на них переконавчі відкази. Тому спочатку виступ, потім супольна дискусія. Ось такі розклади. Ну, а зараз я хочу запросити на цю сцену чергового супротивника глобальної ентропії по трапному визначенню господара Миколи, філософа і історика ідей, старейшого наукового супрацовника Інституту філософії Академії наук Білорусі, господара Ігора Бабкова з виступом на тему «Після локальності білоруська інтелектуальна історія найновшого часу». Будь ласка. Шановні сябри, я обов'язково выступлю на эту тему, але пока народ подтягивается в зале, я хотел бы вот, крышечку слова сказать про Миколу Рабчука.
Яго так сціпла прадставілі супрацоўнікам Інстытута паліталогіі, ну і сам ён так сціпла выбрал темой догоняющую модернизацию революции, что мне нават стало крыльно крышечку за его и за нас. Речь о том, что Микола Рабчук – это сапраўдная легенда украинской культуры сегодняшней, такие своеасаблівые интеллектуальные гуру 80-х и 90-х. И я тут дозволю себе такі невялікі прыватны ўспамін. Конец 80-х, першыя нефармальныя незалежныя аб'яднанні літаратурныя ў Менску, тутэйшыя, першыя ідэі незалежнасці, барацьбы з савецкай сістэмай. І вось мы, такая невялічкая дэлегацыя літаратурнай моладзі, выпраўляемся ў Кіев на сустрэчу з братамі па розуму, з украінскімі літаратарамі. Мы выходим на вокзале, и первое, что мы бачим, невероятная колькость людей в штатском. То есть такого в Менску мы не бачили, может быть, за все свое життя. Нас хутенько берут украинские литераторы и амаль конспиративно завозят на квартирку Миколы Рабчука. Это неподалеку от Хрещатика. И вот тогда я упишу, нас 9 человек, мы там как бы ночуем, сидим тихо и только выезжаем на разные такие культурные акции, встречи. И вот тогда я впервые потрапил у библиотеку Миколы Рабчука. То есть я такого в своем житті не бачил. Позднесоветским, правда, еще молодым. Все стены заставлены книгами на 5-6 мовах. Это книги, про якія я чув, я тільки марив, но вот я навіть не уявляв, що яны у когось могут быть реально. И коли белорусские литераторы съехали назад в Минск, я упросил Миколу застаться у его библиотеки, пожить 3-4 дни, и вот просто разглядал, читал, гортал эти книги. С того часу мы периодически... и он подарил мне свою книгу, якая вышла, книгу поэзии «Зима у Львове» с подписом, что он сподеется, что скончится зима у Львове в Беларуси. В этом сенсе Микола Рабчук – это львовский гуру такого литературного антиграунда, який перейшов поступово, став литературным критиком и в 90-е ведущим интеллектуалом, может быть, Украины. Его книги перекладены там на десятки мовов, и книга про две Украины, и что там только не было. Это просто, как вы зразумели, масштаб человека, який вот перед вами выступал. Еще отзначу, что все 90-е и нулевые мы периодично сустракаемся с Миколом в самых разных городах, это и Варшава, там, Будапешт, и где только мы не сустракаемся. И еще не было нигодного разу, как мы с ним погодились. Вот. В этом сенсе я вельми критично ставлюся до той схемы догоняющей модернизации, якую он нам пропонував, и сподіваюся, что у нас будет плённая дискуссия. Но я больше уже подтягнулся, и я переходжу до доклада. Хотя то, что я вам сказал, вот зараз это и есть частка белорусской интеллектуальной истории найновшего часу. Шановні сябри і колеги, ще раз вітаю всіх чаровним восінським ковном. Як ви вже зрозуміли, мой доклад називається «Пасля локальності. Інтелектуальна історія Білорусі найновшого часу». Він складається з некількох часток, однаково основних, двох важних відхилень і ефектної концовки. Я разумею, что импровизация была бы головным болем для перекладчиков, тому поспробую максимально триматься написанного текста. Тем не меньше відчуваю, что это удастся не до конца, одразу перед ними вибачаюся. И почну з відхилення. У 2010 году Ту Вэймин, сусветно вядомый историк китайской думки, и Хоми Баба, гуру постколоніальної теорії, зустрілися у Пекінському університеті на відкритті Центра перспективних наукових досліджень.
Цэнтральнай падзеяй, якая мусіла інаўгураваць і легітымізаваць гэты цэнтр, сталася іх публічная размова. Яны гаварылі пра розныя рэчы. Пра дзяцінства Бхабхі, якое прайшло ў Калькуце, у супольнасці парсаў, невялічкай меншыні зараастрійцаў, якая займала ў індыйскім грамадстве прастору in-between. Пра універсальнасць і пра тутэйшы касмапалітызм, які не супрацьстаўляе сябе лакальнасці, а вырастае з яе, застаючыся укаранёным. Пра тое, што варта не спрабаваць выскачыць з мадэрнасці ў абстрактную прастору пост, як і аспрэчваць яе наступствы, а вярнуцца на пачатак і прадумаць яе абяцанні з іншай часавай і геакультурнай перспектывы. Урэшце пра тое, што Індыя і Кітай мусяць нанова адкрыцца адзін аднаму, як калісьці ў 6 стагоддзі, калі Бадхідхарма прыйшоў у Кітай з захаду. Калі я натрапіў на гэтую размову, запісаную і выкладзеную ў сеціва, я страшна ўзрадаваўся. Па-першае, няма лепшай гісторыі, праз якую можна растлумачыць сённяшнюю сітуацыю вытворчасці веды у сацыяльных і гуманітарных навуках, як гэты вобраз індуса і кітайца, якія абмяркоўваюць міжсобку абяцанні і наступствы заходняй мадэрнасці у Пекіне і па-ангельску. І другое. Пра гэтае ж самае я гаварыў у Вільні ў 2005 годзе, выкладаючы інтэлектуальную гісторыю Беларусі у посткаланіяльным кантэксце студэнтам-беларусістам. Мне трэба было растлумачыць, чаму, акрамя звыклых дысцыплінаў этнаграфіі, гісторыі, беларускай філалогіі, ім яшчэ трэба займацца такімі дзіўнымі рэчамі, як культурная і посткаланіяльная тэорія, гендерная тэорія і тэорія памежжа, крытычная сацыялогія альбо гісторыя ідэяў. Навошта ім Балджо і Фуко, Саід і Бхабха, Гаятри Співак і Дайта Чакрабарці? Рэч у тым, гаварыў я ім тады, што пасля 89-го года бяспечнай беларускай лакальнасці больш не існуе. Мы прачнуліся в адзіным і сапраўды глобальным свеце. І каб разумець саміх сябе, каб ствараць веду пра саміх сябе, мы вымушаны ставіць пад пытанне не толькі беларускую рэальнасць, але і глобальны дызайн, часткай якога мы з'яўляемся, і інтэлектуальныя сродкі, з дапамогай якіх мы сябе канцэптуалізуем. Першае, што патрапляе пад радыкальную крытыку, гэта ідэя альбо догма ідэалагічнай, культурнай і эпістэмалагічнай нейтральнасці навукі. Гэта выглядае парадаксальна. У той час, як мы пасля камунізма выкідывалі ў кошык для смецця партыйнасць, ідэалагічнасць, ангажаванасць і вярталіся да ідэі аб'ектыўнага нейтральнага даследавання, на Захадзе мысленне ішло в супрацьлеглым кірунку, адкрывала для сябе сацыяльную абумоўленасць веды, сувязь веды і ўлады. Веда гэта не проста ідэі, тэорыі, даследавання, што знаходзіць сябе ў прасторы абстрактна зразуметай чалавечай суб'ектыўнасці. Не проста вынік спазнаўчых намаганняў, але заўсёды і паўсюль яшчэ і сацыяльная практыка. Веда не толькі творыцца, але і вытворваецца. Яна ўпісана ў сацыяльнасць, іграе ў ёй надзвычай істотную роль. Сёння мы разумеем, што сама навука з яе нормамі і метадамі ёсць толькі адным з чыннікаў больш шырокага працэса фармавання і функцыянавання мадэрных грамадстваў. Працэса, у якім на ранніх этапах і паўстаюць ідэалы нейтральнасці, незаангажаванасці, аб'ектыўнасці. Але працэсы познемадэрнай недэалізацыі, маркетызацыі і палітызацыі поля навукі радыкальна ламаюць гэту ілюзію. Сёння мы бачым, як самыя разнастайныя тэорыі патрапляюць на акадэмічны рынак са склаўшыйся кан'юнктурай і надалей часам функцыянуюць ужо ў сістэмах палітычных рэпрэзентацый як штосьці, што легітымуе і надае акадэмічнай рэспектабельнасці
ідэалагічныя схемы і палітычныя міфы. На скрыжаванні веды і ўлады паўстае тое, што мы маглі б назваць палітыкай веды. Палітыка веды – гэта не толькі панятак, у якім пастулюецца сувязь веды і ўлады, але і поле даследавання, у якіх выяўляецца ды аналізуецца сувязь між вобразамі, ідэямі, канцэпцыямі і шырока зразуметай сферай палітычнага. Усведамленне і разуменне гэтай сувязі сёння абавязковы элемент усялякага навуковага праекта. То есть тут маецца на ўвазе не архаічная тэма палітычнай пазіцыі даследніка. Хутарка хутчэй ідзе пра забарону на тэарэтычную наіўнасць. Тое, што выглядае натуральнымі перадумовамі веды, насамрэч можа з'яўляцца натуралізаванымі інтэлектуальнымі канструкцыямі. І вынікі даследавання могуць быць аспрэчаны не столькі ўказаннем на ангажаванасць вогуле, колькі праз апеляцыю на наіўную і нерефлексіўную ангажаванасць. Завяршаючы гэтыя папярэднія заўвагі, можна сказаць, што сацыяльныя і гуманітарныя навукі в свеце, на захадзе складаюцца сёння з 3 зонаў альбо паверхаў. Першая паверх – гэта дысцыплінарны. Самы кансерватыўны, ён застаўся ад 19 стагоддзя, і сёння ён важны хіба што для адукацыі, чым для рэальнай вытворчасці веды. Над традыцыйнымі дысцыплінамі надстройваюцца зоны актуальнага. Это так званые area studies. Усходнеевропейские даследования, латиноамериканские даследования, американистика, глобалистика и так далее. Основная задача тут не столько власна вытворчасць, колькі актуалізацыя і прэзентацыя веды. Па гэтым тыпе, дарэчы, в свой час паўсталі і беларускія даследаванні. У дадатак да area studies напрыканцы 20-го стагоддзя нараджаецца новая гуманітарыстыка, так званая new humanities. Культурныя даследаванні, гендерныя, посткаланіяльныя, тэорыі памежжа, даследаванні медыяў, ну і так далее. Яны не заменяют традыцыйныя дысцыпліны, а хутчэй надбудоўваюцца на тымі, як такія своеасаблівыя трансдысцыплінарныя платформы. На сёння в Заходняй акадэміі гэта асноўнае месца, дзе паўстае новая веда. Теперь вы разумеете, что интеллектуальная история апошнего 25-годдзя, про якую мы с вами стараемся говорить, и так повольно до ее подходим, как просто быть адекватной, вымушена быть и генеалогией, и аналитикой сучасности, и критикой веды, и нават политикой памяти. Сам период беспрецедентный по насыщенности и важности, и особливо с перспективы интеллектуальной. Менавіта ў гэты перыяд, маецца на базе 89-2014 год, нараджаецца новая беларуская суб'ектнасць, радыкальна мяняецца ідэнтычнасць, адбываецца некалькі культурных рэвалюцый у розных месцах культуры. Паўстае тое, што мы можам назваць беларускім мысленнем. Беларускі праект становіцца выклікам і інтэлектуальнай праблемай. Распачынаецца працэс вытворчасці веды пра саміх сябе. Зрэшты, інтэнсіўна мяняецца сама рэальнасць, уцякаючы ад састарэлых і неадэкватных схемаў і вытлумачэнняў. Прааналізаваць топіку і структурацыю інтэлектуальнага поля, выдзеліць асноўныя падзеі, апісаць, што адбывалася з ведай і смысленнем, праблематызаваць канцэпты і схемы, з дапамогай якіх мы разумелі саміх сябе ў гэтую эпоху. Все гэта фантастычна цікавая і прыгожая задача. Але не такая простая, як можа падацца на першы пагляд. Так нам не трэба дыскутаваць пра архівы альбо шукаць крыніцы. Мы не толькі даследнікі, але сведкі і удзельнікі падзеі. Шмат якія падзеі, якія выступаюць як аб'ект даследавання, намі ж планаваліся і праектаваліся. З іншага боку, у інтэлектуальнай прасторы мы ўжо назіраем пачаткі таго,
што можна назваць канфліктам інтэрпрэтацый альбо нават вайной за нядаўную гісторыю. Розныя групы, інтэлектуальныя, сацыяльныя, з розных пазіцый прапануюць свае версіі нядаўняга мінулага. Вельмі няпроста убачыць і канцэптуалізаваць всю картинку. Адразу скажу, што тыя тэзы, якія я вам прапаную, гэта пагляд не проста улучшанага назіральніка, як сказалі социологи, але і практыка ідэі. Такім чынам, агульныя тэзы. Першае. Апошнія 25 год беларускі праект выступалі і як новая рэальнасць, і як асноўны інтэлектуальны выклік. Менавіта спробы канцэптуалізаваць і прадумаць Беларусь сталі тым стрыжнем, вакол якога крышталізавалася інтэлектуальная гісторыя Беларусі найноўшага часу. Адразу пасля канца СССР адчувалася пэўная інтэлектуальная вычарпанасць, недахоп стратэгічнага разумення сітуацыі. Першыя экспертныя апісанні новых рэальнасцяў былі відавочна неадэкватнымі. Спробы убачыць секулярныя, высокаўрбанізаваныя познесавецкія грамадствы Беларусі і Украіны праз этнічны код, гэта значыць вярнуцца да вобразу да мадэрнага, заходзілі з ідэі, што савецкі перыяд быў абсалютна знешнім і што мы можам, альбо нават мусім, вярнуцца ў карцінку, у якой злы і худзющий мужик-беларус бясконца пракладае імперскую чыгунку па пающей і пляшущей малароссі. У другой палове 90-х прыйшла транзіталогія з ідэяй вяртання да капіталізму схемай даганяючай мадэрнізацыі, пра якую казаў Мікола. Асноўным кодам стаў эканамічны, а месцы філолагаў і гісторыкаў занялі палітолагі і юрысты. У нулявыя стала зразумела, што асноўныя праблемы гэтых грамадстваў звязаныя не з іх дамадэрнасцю, не з гэтай міфічнай праваслаўна-усходнеславянскай умай, якую так элегантна придумаў спадар Мікола, а хутчэй з практыкамі паскоранай, гвалтоўнай тоталітарнай мадэрнізацыі, якая ішла паралельна з каланіялісцкімі практыкамі русіфікацыі. І што схема даганяючай мадэрнізацыі не вырашае праблемы, а хутчэй кансервуе іх. Ахіл з усходняй Европы ніколі не зможа дагнаць чарапаху заходняй мадэрнасці. Гуру гэтага перыяда сталі Валерштайн і Эдвард Саід, а асноўнай ідэяй не даганяючая, а альтэрнатыўная, паралельная мадэрнізацыя. Беларускі праект у дадатак да гэтых агульных рэгіянальных маркераў меў яшчэ дадатковую асаблівасць, сваю чорную метку. Гэта вобраз слабасці і адсутнасці. У сферы веды ён прыводзіў да паўставання разнастайных тэорыяў слабасці. Слабая вясковая плебейская ідэнтычнасць, паўлегітымная дзяржаўнасць, негістарычнасць нацыі і правакаваў чаканне эканамічнай і сацыяльнай катастрофы. У гэтых схемах ранняя мадэрная гісторыя Беларусі описывалася як гісторыя народа без дзяржавы, а позняя альбо постмадэрная як гісторыя дзяржавы без народа, дзяржавы без нацыі. Ну і трэба сказаць, што гэтыя тэорыі і схемы адпавядалі чаканням экспертаў-савітолагаў і нават шырокай акадэмічнай публікі, але дзіўна кантраставалі з самой рэальнасцю, з тэндэнцыямі ўзмацнення аўтарытарызма, паўставання сацыяльнай беларускай дзяржавы і тым, што мы можам назваць элементамі палітычнай нацыі. Сёння, калі гістарычная эпоха посткамунізма завяршылася, а я перакананы, што 2014 год, гэты рубеж расійска-украінская вайна, гэта канец посткамунізма, і мы, скажем, уваходзім у цалкам новы гістарычны перыяд. Так вот, калі эта эпоха завершилася, мы со здзіўленнем бачым, што катастрофа адбылася, але не з намі.
у часы социопалітычнага колапса дзяржавы украінскай і геопалітычнага самагубства расійскай беларусы застаюцца слабымі, адсутнымі, неўбачанымі як суб'ект гісторыі, недорепрезентаванымі на ўзроўні рэгіянальным і глобальным. Застаюцца як выклік і як інтэлектуальная праблема і ўжо еўрапейскага маштабу. Што ў гэтыя часы адбывалася в інфраструктурным бэкграўндзе? Пасля канца камунізму сацыяльныя і гуманітарныя дысцыпліны потрапляюць у новую глобальную сістэму абмена і новы нацыянальны кантэкст вытворчасці веды. Узнікаюць гісторыі КПСС і навуковыя камунізмы з атэізмамі, з'яўляецца культуралогія, паліталогія, інтэлектуальная гісторыя і так далее, і так далее. Першае, што мы можам пабачыць, зноў, калі мы вяртаемся ў пачатак 90-х, што ў міжнародным кантэксце беларуская гуманістыка мала каму цікавая. Беларускія гуманітарії і прадстаўнікі сацыяльных навук са здзіўленнем адкрываюць для сябе праблему акадэмічнай кан'юнктуры. Напрыклад, тое, што в саветалагічных і славістычных асяродках заходніх універсітэтаў мы маем дамінацыю русістаў, прыводзіць да ізаляцыі, маргіналізацыі беларускай і украінскай праблематыкі. Заходнія русісты робяць все, каб расказаць заходняй акадэмічнай публіцы, што і беларуская рэальнасць, і беларуская гуманістыка не настоящая, і яны хутка пройдуць. Як адказ на гэтую сітуацыю маргіналізацыі на пачатку 90-х і паўстае першая хваля беларускіх даследаванняў, так званая Беларусіан статус. То есть яны ясна пастаюць яшчэ в Лондоне, і тут дзякуй айцу Александру Надсону і Джиму Динглі і лондонскай бібліятэцы, але першая палова 90-х, як мы цяпер разумеем, гэта фантастычныя высілкі Адама Йосіфовича Мальтеса, які арганізуе Міжнародную асацыяцыю беларусістаў, праводзіць кангрэсы. Тады па маладосці такой глупай гэта здавалася хутчэй паказухай, навошта ўсё гэта рабіць, но цяпер мы разумеем, што гэта быў абсалютна неабходны крок да вот гэтай арганізацыі репрезентацыі веды. Да? То есть не просто стварыць веду, яе трэба яшчэ і рэпрэзентаваць. З другой паловы 90-х паўстаюць таксама элементы новай гуманітарыстыкі, пераважна недзяржаўных адукацыйна-навуковых праектаў. Паўстаюць у досыць дзіўным рэжыме экспарта гуманітарных тэхналогіяў. Ну і тут можна прыгадаць цэнтр гендерных даследаванняў, які нараджаецца асацыяваным з іх у Ялена Грапава, скажем, як прыкладае вялікія намаганні, ну і много-много-много. То есть парадаксальнасць сітуацыі палягае на тым, што людзі, якія гэтым займаюцца, якія працуюць в сфере новай гуманітарыстыкі, яны прадаюць тутэйшай абарыгеннай мясцовай публікі веды пра захад. То есть самі гэтыя зоны новай гуманітарыстыкі былі створаны дзеля паўставання новага інструментара, адэкватнага для інтэрпрэтацыі новай рэальнасці. Замест таго, каб думаць пра рэальнасць і ствараць інструментар і карыстацца гэтым інструментарам, людзі, якія працуюць у гэтых шматлікіх цэнтрах, яны ведаюць все, што сказаў там Мішель Фуко і Юрген Хабермас, но да самой беларускай рэальнасці так і не даходзіць. То есть асаблівасць вот гэтай беларускай сітуацыі інфраструктурнай, што в 90-е нулевыя гады паўстаюць все тры паверхі, пра якія мы казалі, вот як арганізавана веда на захадзе, але гэтыя паверхі існуюць паралельна і не звязваюцца між сабой. То есть людзі, якія працуюць на гэтых зонах, яны могуць ніколі між сабой не сутыкацца.
Ну и тут, конечно, подвиг организаторов Конгресса белорусских доследчиков, и я лишу вот додаток до того, что сказала Ирина, эпохальность вот этого Конгресса полягае на тым, что упершыню паўстала месца, где связываются все три поверхи вот в этой сучасной веды. То есть с одного боку присутствуют традиционные для белорусской гуманистики филологи, там, историки литературы, там, мовознавцы, скажем, с другого боку социологи, политологи, ну и все такое. И навод вот вы вымушены слухать, скажем, то, что я вам рассказываю, что совсем не нагадывает, там, уже без традиционной белорусской филологии и гуманистики. Что тычется с места, это третий пункт. Все дискуссии про белорусскую реальность в 90-е нулевые, вот в этой нановший час, можно было бы разместить вокруг трех тематичных блоков. Первый – это проблематика идентичности национального проекта. Другий – проблематика Средней и Исходной Европы как геокультурного, геополитичного места. И третий – это проблематика посткоммунизма, постколониализма, постмодернизма. У дискуссиях вот вокруг этих проблем сутыкались интересы разных групп, у них брали удел разные дисциплины. Больше того, эти дискуссии перекручивали межи национального дискурса, выходили в региональный и навык глобальный обсяг. То есть перед нами не просто особные здарения, подеи, а сапраўдная история со своей интригой, сюжетом, отхилениями и внутренней логикой. Ну и как рассказать эту историю втямнуть, и принамсі поговорить трошечку про сюжет, я с трех этих блоков выберу один, это идентичность и национальный проект, и уже вокруг него буду долучаясь нанизывать все остальное. Таким чином, идентичность и национальный проект. То есть это дискуссии про белорусскую траекторию нациогенеза, про процесс выравления наций. Процесс максимально холодный и отчужены, своеасаблівая социальная машина модерности, якой насамрэч няма справы до того, згодныя мы на гэта ці не, і якой все роўна, з якіх кампанентаў будзе злепленая гэтая супольнасць, і якой рошчынай яна будзе змацавана. Это нам не все роўна, і мы рацыяналізуем свае эмоцыі. Мы глядзім на іншых, на тых, у каго атрымалася раней, як у люстэрка, і спрабуем убачыць у ім саміх сябе. Поставивши питання про идентичность и национальный проект, первое, с чем мы столкнулись в 90-х, это неадекватность интеллектуальных инструментов. Как продраться раз напластование чужих схем, что рационализует іншие траектории, мы вымушены начинать с деконструкции этих схем. Первое, что мы выкинули в сметник, это идею мовной и культурной гомогенности наций. Як нормативную утопию и як политичный ориентир. И не просто тому, что таких наций в реальности вельми мало, и что уже навод склавшаяся гомогенность разламывается и руйнуется. В сучасном свете монолингвами могут себе дозволить быть только англомовными, да и то не завсёды. Другое, про что треба забыть, это про разрознение между этничными, альбо этнокультурными и громадянскими нациями. Сегодня уже цалком зразумело, что само разрознение является часткой модерной мифологии, и что громадянская чистиня французского проекта цалком коррелюет с мовно-культурной чистиней немецкого. И там стратегии гомогенизации громадства. Третье, что мы забываем, это разрознение историчных и неисторичных, отбывшихся и тех, кто еще в дорозе, поспяховых и неудалых. Это разрознение, в свою чергу, працуе с линейкой прогресса и образом отсталости, и размещая громадства, которые в реальности находятся в одном и том же часе, вот у этой явной просторы, у якой хтосьці там забраўся далёка наперад і паведамляе радасна всем остальным,
а хтосьці знаходзіцца ў мінулым. Дарэчы, пра гэта Хомі Баба і Тувайнін таксама гаварылі пра тое, што як трэба думаць, як, то есть такая схема, пры якой мы саміх сябе размяшчаем у мінулым, яна практычна адбірае ў нас з вами будучыню. Потому что наша будучыня – гэта чужая сучаснасць. Да? То есть наша будучыня ўжо адбылася. Да? При гэтым всем зразумела, что у нас будет другая, своя будучыня. Но это долгая тема, деконструкция этой линейки прогресса, на этом написаны целые монографии. Значит, калі глядзець з перспектывы всех гэтых схемаў, якія нам патрапляли в 90-е, то беларуская нацыя мусіць быць этнічнай, адсталай, мадэрнай, праваслаўнай, якой заўгодна. Але нават каню ясна, што беларускі выпадак – гэта выпадак паскоранай рэпрэсіўнай таталітарнай мадэрнізацыі. И основные проблемы постсоветских, посткоммунистичных громадстваў у нашей зоне связаны менавіта с гэтым, а не с этой явной мифичной отсталостью. Это деструктивная частка, то есть мы выкинули чужие схемы, в яких мы не бачим самих себе. Какие позитивные моменты, то есть что позитивного нам принесли какие идеи 90-х. Идея социального проекта. То есть это первое, что приходит на розу. Белорусский проект не столько национальный, сколько социальный. Именно это социальный код закранает нацию в ее наибольш глубоких зонах идентичности. Эта идея не настолько вар'яцкая, как здаецца на первый погляд. По-перше, пригадываючи проект Богушевича, мы разумеем, что он пачынаўся менавіта як антыкаланіальны проект вызвалення беларускай вёскі, самых разнастайных прыгнётаў залежнасці. По-другое, с этой перспективы становится зразумелым асаблівае стаўленне, асаблівая любовь беларусаў ці Беларусі да спадчыны сацыялізма і савецкай цывілізацыі. Выглядая на то, что в своей массе Беларуси были абсолютно глухие на коммунистичную идеологию и разглядали советский период выключно как систему социальных лифтов, то есть как социальный проект. И это повставание особной темы, снова же таки, посткоммунизма, и постколониализма, постмодерности. То есть тут я не буду заглубляться в дискуссии, но просто обозначу то, что на Западе называется постмодерностью, то есть переодоление неких модерных схем и концептов в нашем регионе отповедает этому самому посткоммунизму. Потому что менавіта коммунистичный проект для региона Усходней Европы был такой, скажем, альтернативной, параллельной, догоняющей модернизацией. Да? И когда мы хотим сапраўды выскочить с коммунизма, мы мусим не просто выкинуть в разводки и, скажем, зруйнаваць помніку Ленина, а задать питание про глубинные структуры, да, якія застаются и присутствуют с того часу. И становится канчаткова зразумелым, заходячи з ідеї этого социального проекта, чому на початку 90-х у Беларуси починают развиваться целых два проекта. Не один, а два. Один, назовем его проектом национал-демократичным, або проектом элитов, у основу кладе идею культуры, мовы, европейского выбора и так далее. Другий проект, назовем его креольским, у основу кладе менавіта ту самую Богушевичевскую идею вызволения социальной ровности, якая так само присутнічає в белорусском поле. Эти два проекта развиваются, варагують між собою. То есть мы бачим то, что мы можем назвать нават войной альбо белорусской
баррикадой, и до конца 90-х белорусское интеллектуальное поле, політичное поле и нават белорусская социальность вот как бы структуруется в этой баррикадой. Что тут важно так само разуметь, белорусская баррикада выступае адначасова і як лінія падзела, і як лінія сутакранання альбо сувязі. Мяжа, якая не толькі падзяляе гэтыя два праекты, але і лучыць іх. Ведаеце, вот як два борцы, якія змагаюцца між собой, пераплетаючыся і вымушана наследуюць як бы рухам адзін аднаго. Так і вот крэольскі нацыянал-дэмакратычны праект, яны перапляліся за гэтыя 20-годдзі, ці там як бы 15-годдзі, утвараючы вот такую дзіўную канфігурацыю. И тут, как растлумачить вот эту белорусскую реальность, мы приходим до наступной идеи, до идеи помежжа. Белорусская нация, те белорусы, это нация помежжа. И это помежжа не только конфессийная, мовная, цивилизационная, але так само геокультурная и геополитичная. Вот когда теперь я бы ввести тему Средней и Исходней Европы, мы могли бы сказать, что паводле культурной идентичности, альбо паводле першего проекта, мы належим до среднеевропейской культурной зоны, паводле геополитичного местознаходжения до усходнеевропейской. И все это как бы, вот, в межах одной территории и вот, одной державы, одной нации. То есть это формула разлома, але і формула сувязі так само. Ну и теперь обещанная эффектная концовка. Покуль аналитики, как бы навукоўцы спрачаліся, які з праектаў нацыянал-дэмакратычны альбо крэольскі больш адэкватны і мае больш шансаў у сучаснасці гістарычнай перспектыве, вакол беларускай баррикады повстала белорусская политичная нация. Это важная теза. И на сегодня это наш самый великий секрет. Мы про его никому не скажем. Дякую. Господарство узагону комплементарным, сентиментальным расповедом спадара Игора про спадара Миколу, я бы хотел долучить колькі словаў про спадара Бабкова, бо сапраўды гэта не просто нейкі там, прабачце за выраз, старэйшы навуковы супрацоўнік, гэта выбітны эсеіст, гэта уладар каралеўства Беларусь, гэта фантастычны паэт, і гэта той шэраг найбольш яскравых, найбольш бліскучых, скажу асабіва пасля гэтага даклада, найбольш адэкватных інтэлектуалаў здольных мысліць Беларусь, якія гэта краіна выгадавала. І, дарэчы, гэта таксама вынік найноўшай інтэлектуальнай гісторыі. Прабачце мой асабісты каментар. Ну, а зараз перайдзем менавіта да спрэчкі, да дыскусіі. І давайте дамовімся, як гэта лепш зрабіць. Ну, перадусім, я бы хацеў запрасіць спадара Міколы на сцэну, а па-другое, азначыць, што мы маем два мікрафоны. І, натуральна, можам мець дыскусію ў фармаце сінхрону. Як вы на гэта? Можна быць. Окей. Тады спадарства, калі ласка, бар'еру. Дарэчы, гэта не замінае магчымасці пытання ў зале. Адзінае, што я не надта разумею, як гэта будзе тэхнічна. Давайте спачатку паслухаем наших докладчиков, а вы можете долучаться, просто сигнальте, будем вырашать, як что. Разобрались, вы не заспевали. По-англійську, бо легче.
Up to you. Vox Populi. Насамперед, я відплачу Ігорю компліментом за комплімент. Це мій улюблений білоруський мислитель. Я з ним дуже часто не погоджуюся, так само як з моїм іншим улюбленцем Ярославом Грицаком. Але я завжди пригадую чудову репліку професора філософії з фільму «Вісконті. Конформіст», де професор каже, що справжня інтелектуальна суперечка можлива лише між однодумцями. Я вважаю Ігоря своїм однодумцем, хоча ми не погоджуємося в деталях. Ну, а ви знаєте, що в деталях завжди ховається диявол. Тобто, підсумовуючи, я скажу, що, можливо, Ігор зі мною не згоден, але я з Ігорем згоден. Это уже такая занадто метапозиция, да, что сгоден с самой магчимостью незгоды. И это, когда мы потрапим к этой метапозиции, то скончим все дискредитацией тем, что на самом деле никого нема. А нам важно все-таки застаться в этой исходноевропейской реальности и разуметь некоторые важные речи. С этой догоняющей модернизацией, Никола, вы меня соправды здивили, потому что я думал, что сама схема здадена в архив недзе в середине нулевых. Но вот як можно серьезно комусь рассказывать про догоняющую модернизацию во Всходней Европе после, знову ж таки, постколониальных доследований, которые поховали все это. Но тут я пригадываю нашу потаенную встречу, недзе под Киевом, была такая конференция наприканці 90-х, и это частка так само интеллектуальной истории Всходней Европы, где собралась вся украинская элита, Джордж Грабович, там, Никола, там все. И тогда только эта постколониалистика разгортывалась, и украинцы были пионерами, Оксана Грабович и Павлышин Марк, это первые артикулы надруковали. И я пытаюсь, что, давайте наперед, вы пробиваете, скажем, целую, как это сказать, в окно в свет, там все будете из этого всем. И тут Джордж Грабович говорит, ведаете, вот мы домовились с политичной перспективой не развивать постколониализм, потому что это нас ставит в перспективу третьего света, а мы про 10-15 год збираемся стать першим. Сорі, так, это я. Ось, як ви дійшли до этой догоняющей модернизации? Я вважаю, просто ми по-різному розуміємо ці терміни. Це так само, як з Волерстайном. Я абсолютно, так само, як ви, я шанувальник Волерстайна і Саїда. Але з Волерстайна можна зробити два різні висновки. Один з них може полягати в тому, що оскільки є цей поділ на ядро периферію і на півпериферію, він нездоланний, то треба весь цю систему так можна слідувати. А є прагматичніший підхід, а саме намагатися пробуватися в це ядро. Я вважаю, що нам треба пробуватися в це ядро на півпериферії чи периферії. Просто інший вислов з цієї самої концепції. Так само щодо розвиненої модернізації, я вважаю, що оскільки є певні цінності, які я вважаю загальнолюдські, очевидно, вони найбільш реалізовані на Заході. Але вони, на мій погляд, є загальнолюдськими, тому що вони реалізують абсолютні права людей, право на життя, право на свободу, право на власність, то, очевидно, їх треба реалізувати, і західна модель є найоптимальнішим варіантом цієї реалізації. Я не бачу інших переконливих моделей. Це не значить, що вони не існують, просто поки що вони не запропоновані. Якщо ви їх запропонуєте, ніякого хоче прийняти. Совершили непригожий отказ, и я зрозумел всю украинскую, так бы мовить, хитрость схемы. Да? То есть они совсем не собираются в схеме догоняющей модернизации просто догонять, им нравится конкурировать и прорываться до ядра, але просто, как про это никто не доведался и их не боялись, и они называют это тихенько догоняющей модернизацией. Пригожий. Якщо
білоруси мають свою таємницю, то ми теж маємо свою. Дякую нашим виступовцям. Сапраўды, гэта бліскучы тандем. Гаспадарства, а вы зараз вы маеце права паўдзельнічаць і магчымасць в нашай размове. Бо, наколькі я разумею, мы маем мікрафон у зале, і калі гаспадарству ёсць пра што запытацца, дык ласкава просім. Андрей Лейко. Можа, прасцей будзе, калі вы крышку бліжэй падойдзеце. Дарэчы, гаспадарства, гэта ўсіх тычыцца, калі ёсць пытанні, падыходзьце, калі ласачка, да нашага человека. Алло. У меня пытание до Игоря Бакова. Калі мы хочам выскочыць з камунізму, сказали вы, то павінны не просто зруйнаваць помнікі Леніну, а задаць пытанне пра глыбінныя структуры, якія застаюцца з таго часу. Я б хацеў дакладніць, якія глыбінныя структуры вы маеце на ўвазе, якія пытанні трэба задаць. Ну, это серьезное питание, потребует серьезной отказа. То есть ясно, что это разговорка про такие речи, как позднесоветская и постсоветская наука, его были процесс вытворчества веды, про той тип соціальності, який повставав, знову ж таки, в позднесоветській цивілізації, і які, ну, от ми сподівалися так просто замінити громадством 19 століття, да, європейським. Ну і так далі, і так далі. Тобто це не питання про мову і про літературу білоруську, ясно, а питання навіть не ті, які тичаться білорусів, а тичаться всієї цієї зони, ну, скажем так, посткомуністичної, постсоветської. Ну, дякую за питання. Просто ще питання. Нікого не здивило то, що казав пан Рейвер? Там було шмат таких вельми дискусійних провокативних заявок. Один просьба, Кривасочка, представтеся. Добре. Алла Киритон, Київ, Україна. Маю питання передусім до пана Ігора. Ви задавали питання пані Макову щодо доганяючої модернізації. У мене питання. Ви окреслили 2014 рік як рік кінця посткомунізму. У мене запитання, ваша хронологія посткомунізму і аргументація на користь закінчення посткомунізму. Дякую. Ну, я щиро признаюся, що вот в визначенні 2014 конца посткомунізму есть доля шарлатанства, потому что ну, як же можна довести, там, скончилося, не скончилося. Но тут хоча інтуїція, що та епоха, от, яку ми пам'ятаємо, яка починалася з кінця 80-х, со своими структурами интеллектуальными, там, социальными, экономичными. То есть она вот в вынику этой войны и, как бы это сказать, разлому всей международной системы взаимодочинения, то есть международной системы безпеки, и что больше сторона система мышления. Да? То есть мы уже так не можем думать. Да? То есть мы ну, вот, обнаруживаем, ну, тут самая простая речь, да? Не будем называть вещи своими именами. Никто Украине на допомогу не пришел. А было бы так пригоже, сори за некорректную завагу, коли вот там была Речь Посполитая, Польша, там Беларусь и Литва сказали, что вот мы будем разом с вами. Я дозволю теж зробити зауваження з цього питання. Я не вважаю, що... Ну, перше ж відповісти на питання про закінчення посткомунізму, треба сказати, що таке посткомунізм, що ми розуміємо під посткомунізмом. Я окреслюю посткомунізм як збереження комуністичної системи, але без компартії і без комуністичної ідеології. Що це означає? Це означає, що зберігаються ті самі кадри, ті самі інституції, той самий спосіб урядування, той самий контенталізм, але власність стає парцельованою між
псевдоприватними власниками, які належать до тої самої корпорації. Ну і зберігається тільки партії немає комуністичної, але є номенклатура комуністична, яка стає партією влади, яка далі керує. Тобто, в принципі, це можна назвати посткомунізм. Я не бачу, яким чином він закінчиться. Тобто в Україні, можливо, закінчиться, побачимо, ми ще не знаємо, що буде. Але він далі зберігається в Білорусі, зберігається в Росії, на більшості постсовєтського простору. Так що до його закінчення ще дуже далеко. Господи, Микола Крилович, ще питання в залі. Господар Володимир? Чи... напевно ж є, так. Тобі Криловська, представтеся. Олександр Бабко, політолог. Я маю худший заувагу до Господара Бабко. Махшима, я не являюсь абсолютно философом, але то, что вы сказали, что нема доганяющих наций, и то, что нема гомогенных наций, это справедливо до певного аппарата. Я думаю, такие тезисы могли бы вельми добре прозвучати на Конгресі партії «Единая Россия», наприклад. Эти тезисы використовують усі авторитаристи, оправдываючи свой специальный шлях. И это, до речі, робив Александр Лукашенко. Просто, коли мы вводим такий абсолютний моральний релятивізм, ми кажемо, що кожне злочинство має рацію бути, має право на то, як бути, бо кожний злий чоловік може реалізовувати свою персональную злую волю, так? Ми маємо на це право. І ось поході є добра нація, так, є добре політичне устрой, є політичне строй древне, і вони так само можуть право розвивати свою загадність. Так? Просто я закликаю до того, как не абсолютизоваться, то есть ненавидно такий релятивізм. А по-другое, догоняюча модернізація, вона має практичне вимірення. Величезна частка людей в Беларуси, Украине, когда их пытаешься, як ты хочешь жить, я хочу жить нормально, и за эту модель чисто практично. И они выбирают модель западную. Вот, от этого никуда не денешься. И то же самое с доследчиками. Я занимаюсь социально-экономическими доследованиями. И мы доследуем передовый досвід, так? И гэты передовый досвід, вот это никуда не денешься у инфраструктуры, у социальной обороне, у институтах микроэкономики. Мы берем на Заходе, бо лепшего, пакуль мы не маем. И мы, проводячи ці пропонуючі реформи в Білорусі, ми пропонуємо такий обзор. Не от того, що ми ідеологічно так хочемо, а лепшого нема. Ми доганяємо все равно. Дякую. Господар Ігор, буде отказ? Скажу, что я не поспел долететь до вышыня ў вашай думкі, асабліва там, дзе вы пачалі казаць пра практычнае увасабленне всех гэтых ідэяў. Скажу толькі, что вы не захацелі мяне пачуць і зразумець, і вот сам дыскурс, які вы прапанавалі, гэта выскокванне з пазіцыі метарефлексіі, с позиции критики веды и политики веды назад у позицию стварения такой дисциплинарной мифологии. То есть в этом senсе я с радостью погоджусь, что в политичном поле все то, что вы говорите, это идеи, яны сапраўды прогрессивные, маюць рацию и працуюць на беларускую перспективу. Але калі мы робім все гэта, пра што вы кажаце, ўжо аб'ектам рэфлексіі, то тады ўжо пачынаецца зусім іншая гульня. А ў свой час, калісьці мы, па-моему, з Ліпковічам ці яшчэ з кімсьці дыскутавалі на гэтую тэму, і ён, ці з Будовічам, ужо не памятаю, і ён таксама прыгадаў, што Александр Лукашенко там ці хтосьці яшчэ быў бы задаволены ад ідэяў Эдварда Саіда ці кагосьці яшчэ. Вот я вам так скажу, што пакуль вы не будете слухаць сваіх інтэлектуалаў, гэтай ідэі вам будуць прамаўляць Александр Лукашенко. Добре, чергове питання, коли вас Олександр Бур'янович, город Мінськ, у мене питання. А ви, удільник Валерій,
до Ігора Бабкова, скажіть, коли ласка, ось Олександр Невзоров, відомо журналіст російський, примінив такий термін до білорусу, яны безобидні. Як на ваш погляд, сапраўды яны безобидні. Безобидні. Беларусь абсолютно безобидная. Это вельмі добрая, зручная маскировка. Насамрэч, вот, як бы, идеальный образ, как вести гандаль там, як бы, з усходом, потому что вот, у россиян есть іншая схема, як толькі яны бачаць реальных беларусаў, якія не безобидныя, яны говорять, ну так вы ж поляки. Я в зв'язку з цим додам, що українці, зокрема галичани, теж мають таку маскировку, тільки вони навпаки, дають, що вони дуже злі, страшні, а насправді вони лагідні. Господин Владимир Мацкевич. Владимир Мацкевич, мне обидва виступи хутчэй вымусілі задуматься, чым пытанне спарадзілі адразу таму. Я вось гэтым задуменнем хотел бы трохи поделиться. Я разумею, что кажа Игорь Бабков про догоняющую модернизацию, сапраўды цалкам бесперспективная, на мой погляд, так само справа, як Ахиллес с черепахою. И головное в этом пытании то, что в процессе модернизации мы думаем чужим розумом. Мы запозычиваем те методы мыслення, нейкія штампы, фігури, якими користаються тыя, хто наперадзе, прымаем іх і заўсёды становимся залежнымі, назавжды залежнымі ад гэтых мыслівых канструкцый. З аднаго боку, а з другого боку, вось тыя праблемы ці тыя пласты, тры пласты, якія Ігор пазначыў для беларускага мыслення, там, ідэнтычнасць, постколониальность и так далее. Я задумался, чему я николи не удзельнічаў в этих спрэчках, про якія ты говорю. И мне они были заўсёды нецікавыя. И думаю, что якраз менавіта тому, что яны нам скінутыя для того, каб мы корпаліся і займаліся марнотравством розуму і мыслення і не выйшлі з гэтых рамак, з гэтых межаў. А что трэба рабіць тады, каб выйсці? І сапраўды нікуды не падзецца ад таго, што посткоммунизм, ці як мы кажам пра десоветизацию, беларусізацию, там, европеизацию, але ж каб стаць сучаснымі, не даганяць сучаснасці, а стаць сучаснымі, гэта амаль одномоментная нейкая такая справа, трэба просто пачаць жыць сваім розумам. Своим, белорусским, украинским и так далее. И тут, не расчистивши простору, не позбавившися от этих навязанных мыслівных конструкций, николи не почнешь жить своим розумом. А что это за конструкции? И вот тут я думаю, что две тезы, які были выказаны в той период, про які ты казал и анализовал, ну, одну я выказываю, другую Акудович. Да? Москва повинна быть разбуранная и разбурить Париж. Позбавиться от штампов, думок, якія нам засталіся удел от советской своей минувшчины, и московской в этом сенсе. И с другого боку позбавиться от залежности от того, что сыходит с Парижа, с постмодернизму и вымушая нас думать про тыя объекты, якія клапоцяць французам, например, а не про тое, что з'яўляецца проблемами для нас. И тому, я думаю, что на этих конгрессах тое, что отбывается, по-першае, гэта позбавление от Парижа и Москвы в своих головах, и тому трэба вельмі пільна і уважліва сачыць за тым, што прапануюць нам выступоўцы, дакладчыкі, даследчыкі, ну, скажем так, свайго, шанаваць тое, што ў нас ёсць, не адсталыя і падобныя на лепшыя ўзоры запазычаныя, а менавіта тое, што адказвае на пытанні тут і зараз пра нас, пра беларусаў і украінцаў. Сёння украінцы
як нацыя, як сацыяльны эксперымент, напэўна, наперадзе ўсёй Еўропы. І цэнтр Еўропы змясціўся зараз з Парыжу ў Кіев, і гэта трэба вельмі добра разумець, і гэта трэба аналізаваць і падкрэсліваць. І думаю, што ў гэтым сэнсе стабільнасць Беларусі дае нам пэўную перавагу асэнсаваць у тым ліку і украінскі досвед. Лепш можа быць, не будучи включенными цалкам эмацыянальна сэрцам у гэтай падзеі, чым самі украінцы. Дзякую. Адразу, каб просто не згубіць асацыяцыю, падумаў, што зараз Беларусь і Украіна, магчыма, як Нямецчына і Францыя конца 18-го, пачатку 19-го стагоддзя. Франция турит дорогу к истории, а немцы ствараюць философию. То есть будем спадзявацца, что украинцы перамогуць як бы створыць реальнасць, а мы створым интеллектуальная конструкция. Насамрэч и Владимир, и Валентин Акудович як бы ёсць частка интеллектуальной истории, и вельмі істотная частка, калі б я называл імёны, то им была бы, может быть, нават не один раздел отведены там их проектам, ідэям, там «Думаць Беларусь». Просто, калі я спрабаваў писать доклад, я зразумеў, что імёны нас загубяць, да, то есть трэба казаць про ідэі, и вяртаючыся да ідэі думаць сваім розумам, те, кто не ведает Владимира Мацкевича, могут подумать, что он такой русский почвенник, який там хоча, насамрэч не, то есть за гэтым хаваецца колоссальная школа интеллектуальная, и все мы чакаем, калі он напишет книгу «Чым ёсць мысленне». Але до того, что я все ж таки не так уже ругал имитацию, да? То есть со схемами чужими можно гуляться. Не абавязкова тое, што нам патрапляе в якасці моды, скарыстоўваць такой крывавай сур'ёзнасцю, глядзіце, самае апошняе, самае важнае, да? Разумеючы іхнюю, зноў ж такі, сацыяльную абумоўленасць, што гэта паўстала ў пэўных асяродках, і мы можам з гэтым гуляцца, але гэта не адмяняе патрэбы прыдумваць сваё. І яшчэ адна рэпліка, калі мы пачынаем сапраўды откидывать Парижи и что? И Москву, да, в мыслении, то мы приходим до высновы, что все мы думаем по-старогрецки, как сказал Гайдгер. У нас подальше питання з залі. Спадар Загаршвека. Захар Шевека, беларускі прафесор, які зараз працуе в Тель-Авіві. Ну, я хотел поспрачаться с философами, хоть историк, але вышли выступление Игоря Бабкова, дайте все поставило на место. Ну, можно говорить, там не догоняющая нас, если мы не догоняющая. Ну, коли, что варто принять на ўсходзе ці на захадзе, чаму не даганяць, калі, конечно, добрае. Але калі будзе ўсе пратэкцыі пра даганяючую нацыю, гэта пратэст таго якраз, што мы ўвесь час даганяем, запазычваем, і трэба сапраўды прадусюваць свае ўласныя ідэі. Ну, для гэта трэба жыць розумам, але трэба мець розум, так? Таму тут вельмі складаная філасофская праблема, але не да гэтага. Я хотел бы задать питание нашему гостю с Украины, Николу. Насколько я веду, ранее были такие прогнозы, что процесс на Украине Усхода и Запада идет такая интеграция, сближение. Прихильником такой люди был мой коллега Ярослав Грицак, який Микола добре ведає. Так от мені з цим судді питанням. Чему вот эти прогнозы и такие вот надеяния на то, что идет вот такая интеграция на Запад и Восток, раптом все это обвалилось? Чему вот все-таки этот конфликт снова обострился? Это какая причина?
То, што памыляліся нашы гісторыкі, сацыолагі, філасофі вашы у гэтых прагнозах інтэграцыі, ці гэта выключна знешняя прычына таго, што вот гэты прагноз не апраўдаўся. Ад таго, як адказаць на гэта пытанне, будзе залежаць, я думаю, і далейшая палітыка украінскага ўрада, як добіцца все-таки перажывання гэтага канфлікта Усхода і Запада. Вот гэта мяне як чалавека, як гісторыка цікавіць больш, чым тое, што вы говорите філасофскія рэчы. Прабачце. Дякую. Це складне питання, яке потребувало би окремої доповіді. Якщо дуже коротко, професор Грицак мав рацію. Справді, протягом 2 десятиліть відбувалося повільне зближення цих регіонів, а точніше помаранчева Україна поширювалася поступово далі на схід, за межі Галичини, за межі Дніпра, за межі центральної України, тобто більш-менш покриваючи кордони колишньої Речі Посполитої, кордони поширення Магдебурзького права і багатьох інших речей. Я б не сказав, що цей процес перервався. Цей процес справді був об'єктивний і його підтверджують соціологічні дані. В тому ж Донецьку минулого року соціологи фіксували понад 20% людей, які підтримують вступ України в Євросоюз. Це не більшість, але це досить багато, 20%. І в принципі можна було очікувати, що ще за 20 років ці цифри будуть далі збільшуватися в позитивний бік. На це вказують, зокрема, 2 чинники. По-перше, прозахідна орієнтація дуже чітко корелює з рівнем освіти, що якраз показує залежність цих ідей від просвітницької роботи. І, що особливо важливо, від віку респондентів. Чим люди молодші, тим кореляція вища з прозахідною орієнтацією. Так що я в цьому випадку можу погодитися з професором Грицаком, що поділи в Україні завжди були і є, але вони ніколи не мали конфронтаційного характеру. І ви пам'ятаєте, що після помаранчевої революції, попри певні напруження, тертя, ніякого розколу не сталося, ніякої громадянської війни не було. Її би не було і тепер, як ви розумієте, тому що криза українська закінчилася в кінці лютого цього року, разом з падінням режиму Януковича. І все, що відбулося подалі, це вже не українська криза, а це російсько-українська війна. Це трошки різні речі. Що можна очікувати далі? Я думаю, що, скоріш за все, буде заморожування цього конфлікту, оскільки обидві сторони в цьому зацікавлені, вони повинні якось рятувати обличчя, і єдиний спосіб це зробити – заморозити конфлікт. Інша річ, що немає згоди, хто буде платити за це заморожування. Правда, що російська сторона хотіла би перекинути всі кошти цього на Київ, тобто зберегти Донбас в складі України, на утриманні України, але щоб керувався він фактично з Москви. Ну, а Київ навпаки волів би це все перекласти на Путіна, на Росію і тримати цей регіон як формально тимчасово окуповану територію російську, так само як Крим. Відповідаючи, закінчуючи відповідь на це ваше питання, зближення між регіонами і певна консолідація саме громадянської нації української парадоксальним чином відбувається тепер. І поза Донбасом соціологічні опитування показують, що весь південь і схід України став набагато більш проукраїнським, прозахідним і патріотичним відповідно до цього. Це відбулося на Харківщині, це відбулося на Одещині, не кажучи вже про степові райони, такі як Дніпропетровськ, чи Херсон, чи Миколаїв. Це показує соціологія. Власне, парадокс між цими двома Українами полягає в тому, що по один бік ми маємо громадянську націю, яка розмовляє 2 мовами, і маємо по другий бік, власне, совєтський народ чи совєтське населення, яке розмовляє виключно по-російськи, яке люто ненавидить всяку інакше, зокрема і українську. Ось, власне, різниця між цими 2 регіонами.
Дякую, господар Микола. Будь ласка, ще питання в залі. Так, один наш мікрофончик зараз вам передадуть. Я перепрошую за зловживання мікрофоном, але дозволю собі рефлексію, можливо, в продовження питання, яке було, і того, що сказав пан Микола. У мене точніше, навіть, мабуть, три зауваги. По-перше, з приводу того, що українська криза закінчилася в лютому, а далі ми маємо українсько-російську війну. Заувага наступна. Якось ми забули про те, що на Майдані був антимайдан. Як мені бачиться, проблема полягає в тому, що Україна не мала можливості осмислити Майдан і втягнулася в проблеми Криму, а далі в проблеми Сходу і Південного Сходу. І ось це не осмислення Майдану. Ми говоримо про Майдан, але куди поділись антимайданівці? Яка частина, де їх зараз? Чи ми можемо говорити про зону АТО? 3 крапки. Це перше. По-друге, з приводу двох Україн, дискусії в Україні насправді лунають, і хтось приймає, хтось не приймає цю позицію. Але тут я буду говорити і про те, що говорив пан Ігор, про ідентичність. І от друга заувага – це те, що ми говоримо про національну ідентичність, але є і регіональна ідентичність. Донбас, як і Крим, був особливим регіоном. І те, що відбулося в Криму, це не тільки зла рука Москви, це зовнішні чинники, які каталізували ці процеси. Але насправді підґрунтя того, що відбулося, визрівало на території самого Криму. Донбас із умовах ще радянського існування завжди був особливим регіоном. І регіональна ідентичність Донбасу – це дуже цікаво. І як один із моментів, я скажу, от зараз готується 4-й гуманітарний вантаж в Україну. Але коли показували, як прийшов 3-й гуманітарний вантаж, він не перевірявся, що привезли, ми не знаємо, але частина населення, частина населення Донбасу радо вітала цей вантаж, який прийшов. Тобто говорити про проукраїнськість цього регіону нам хотілося б, і так воно і є, багато тих, хто підтримує Україну, але є і ті, хто підтримують сепаратистів, або говорять, що та нам байдуже хто і яка влада, нам аби мир. Є й такі, і це так само правда. Даруйте, можливо, задовга рефлексія. Я абсолютно згоден з вами. Єдине, що я можу сказати особистого, як переконаний ліберал, я вважаю, що в принципі кожна країна, кожна територія, кожна група має право на самовизначення, але мають бути певні правила гри, певні правила цього відокремлення. Тобто публічна дискусія, перехідний період, багато років, можливість висловити всі думки за і проти, проголосувати демократично і обговорити подальший шлях в разі відокремлення. Тобто розподіл власності, забезпечення прав меншин на тій території, яка відокремлюється і так далі. Більш-менш те, що робилося у випадку відокремлення Чорногорії, чи невдалого відокремлення Шотландії, Великобританії. Тобто я не заперечую такого шляху, і я думаю, що мені буде йде Крим. Але те, що відбулося, це звичайний бандитизм, тобто це приходять якісь люди з калашниками, захоплюють територію і кажуть, що вони представляють населення цього регіону. Це несерйозно, це не відповідає жодним міжнародним стандартам. Ну і тим більше ми бачимо, яка доля тих меншин, які лишилися сьогодні на Кримському півострові, зокрема кримських татар, які зазнають фактично такого етноциду в цьому регіоні. Я припускаю, що те саме очікує і українців на Донбасі. Це скандальна ситуація, і звичайно, що погоджуватися з такою ситуацією ми не можемо. А в принципі, звичайно, кожен регіон, кожне село може продовжувати реалізовувати своє право на самовизначення. Я не проти. Дякую, господар Микола. Коли ласка, ті є ще жадаючи запитатися. А чи є наш поважаний ведучий? Представьтесь, коли ласка. Андрей Чмокевич, Городний. Ну, ось я хотів перше подякувати вельми нашим виступовцям. Питання наступне.
Мне до гэтага у меня было уявленне, што гэта беларусы нацыя страчаных магчымасцей. А зараз з'явілася нешта, што можна назваць умоўна беларускім досведам. Толькі ёсць мне ўражанне, што гэты досвед з'явіўся в выніку апошніх падзей на ўкраіне. Ці не з'яўляецца гэта інтэлектуальным самападманом? Ці насамрэч у Беларусі все так выдатна, ці мы маем гэтую таямніцу, пра якую вы казалі? Пробачте, питання для кого було? Ну, в першу чергу до Ігора. Окей, пане Ігор, коли ласка. В Беларусі все зусім невыдатна, і самападман – это самое горшае, што мы можам сабе рабіць. Просто, я еще раз повторю, мы мусим научиться бачить самих себе и ствараць про самих себе адекватные схемы. Вот то я казал про паўставанне беларускай палітычнай нацыі вакол беларускай баррикады, это зусім невыдатна. Может быть, наадварот, камусьці все гэта страшно и незразумела. То есть, як мы можем ввогуле говорить про нацию, якая аб'яднаная конкуренцией двух проектов и змаганнем, да? Але з другого боку, калі мы прыкладаем американцев к этой melting pot, да, то есть и куча іншых наций, там нация Израиля сучасного, там, конечно, змаганне не внутреннее, а вынесенное на бунт, но это так само нация, якая паўстае в экстраординарном режиме. То есть, як бы это сказать, вот и пытание политолога, и в вашем, тут, мне здаецца, крыху за много серьезности. То есть давайте, шукаючи гэтыя сродки интеллектуальные, научимся фантазировать, дозволять себе помылку, там, ну, вот, стварать схемы и откидать гэтые схемы. То есть не думать, что вот, что мы придумываем себе раз и назавсёды. Реальность все равно утекая от наших вытлумачэнняў, и послезавтра другие люди будут придумывать другие схемы. І напишуть альтернативну історію інтелектуальну на довшу часову. Будь ласка, ще питання, господарство. Будь ласка, подійте ближе до мікрофончику. Представьтесь, будь ласка. Микола Иванов, Варшава, Вроцлав. Я хотел бы долучиться до той высокой оценки, яка тут прозвучала на сале датычная Миколы Рябчука. Это сапраўды інтэлектуальны гуру Украины. И для меня это вельмі цікавая ягоная думка на тему унутраных працэсаў, якія зараз адбываюцца в украінскім грамадстве. Ці для Украины не з'яўляецца небяспекай тое, што адбываецца нейкая, я бы назваў гэта плебеізацыя грамадства. Калі гавораць Пушкін, музы маўчаць. Можна перакласці гэта як інтэлектуалісты павінны маўчаць. Як на тое, што адбываецца, гэта дзікая ілюстрацыя, гэта кіданне ў мусорные эти бачки и так далее, збіццё дэпутатаў, як інтэлектуалісты украінскія на гэта глядзяць. І іншае, што адбываецца ў грамадстве, для мяне вельмі цікава, бо як бы найбольш, я бы сказал, нацыяналістычная частка Украіны зрабілася зараз не захад Украіны, не Галіцыя, не Львов, а перамясціўся, мне здаецца, ён недзе у Днепропетровск ці ў Кіеў. Як на гэта глядзяць украінскія інтэлектуалы? Ці сапраўды адчуваюць гэтую небяспеку для Украіны? Дякую. Пробачте, у вас было два питання в одному. Перше, про місце інтелектуалів в этой політичній ситуації, другое, поставлення для локальних подій. Будь ласка, господар Микола. Я вже казав, що уявлення про Західну Україну, зокрема про Галичину, як
найбільш націоналістичний регіон України, воно великою мірою перебільшене, це великою мірою результат совєтської міфології, тому що український націоналізм насправді починався в Харкові, в колі харківських романтиків початку 19 століття, потім розвивався в Києві і лише в другій половині 19 століття перебрався до Латвії просто тому, що були занадто брутальні умови в Російській імперії і набагато м'якші в Австро-Угорщині. Сьогодні ви цілком маєте рацію, сьогодні набагато націоналістичнішим є схід України, південь України, зокрема, ті регіони, які найбільш загрожені російською агресією, тобто сусідні з Донбасом. Саме там люди відчувають реальну перспективу іноземної окупації, і саме там вони бачать безпосередньо, до чого ведуть ці всі псевдосепаратистичні акції. В цьому сенсі це правда, там справді є сплеск націоналізму, і, до речі, добровольчі батальйони, вони в основному сформовані саме з місцевих людей, зокрема там багато, між іншим, і самих жителів Донбасу. Тобто не варто думати, що вони лише підтримують сепаратистів. Дуже багато хто навпаки взявся за зброю, щоб воювати з так званими сепаратистами. Щодо інтелектуалів, я думаю, що вони виконують ту саму функцію, що й завжди, тобто вони намагаються якось пом'якшувати суспільні настрої, пом'якшувати радикалізм. І я думаю, що вони цю функцію виконують. Українські мас-медіа дуже помірковані. Якщо ви порівняєте українські мас-медіа з російськими, то ви побачите, що жодної брутальної пропаганди, жодної ксенофобії, жодної агресивності в українських мас-медіях немає, ну, навіть в мейнстрім. Навпаки, є дуже добрі якісні репортажі, в яких автори намагаються показати і протилежну точку зору, і подати розмови з тими простими людьми, показати їхнє бачення світу. В цьому сенсі в Україні не відбувається дегуманізації ворога, так як вона відбувається з російського боку в умовах неоголошеної війни, коли ворог, для того, щоб ворога знищити, треба його спочатку дегуманізувати, так, перетворити в якихось людиноподібних істот. В Україні цього не робить. Почитайте українську правду, подивіться телебачення, ви побачите, наскільки поміркована і спокійна розмова відбувається там. Попри те, що, очевидно, є чітка політична позиція, і в цьому сенсі суспільство українське досить одностайне. З чим я з вами не згоден, це щодо закону про люстрацію. Він фактично цілком нормальний, навіть, я б сказав, він занадто м'який, він був вихолощений під час прийняття, тобто досить безсумний. Зокрема, механізми його реалізації не прописані як слід. І це великою мірою спричиняє певні скандали, певні ексцеси, тому що люди дуже часто не задоволені тим, як цей закон реалізується, а точніше не реалізується. Люди дуже часто обурені тим, що знову намагаються до парламенту прорватися люди, які, в принципі, повинні сидіти в тюрмі. Очевидно, що це має вирішувати суд, а не люди, які саджають там деяких кандидатів до сміттєвих бачів. Це, безумовно, кримінальна поведінка, вона саме так оцінюється в мас-медіях, вона саме так оцінюється прокуратурою, судовими органами, так що я думаю, що всі ці випадки, вони будуть покарані, вони розслідуються, будуть покарані, це не робить честі України, але я хочу ще раз підкреслити, що це не є ані офіційною політикою, ані чимось таким, що схвалюється і заохочується інтелектуальною спільнотою, журналістами, мас-медіа. Тобто прошу розрізняти ці дві речі і не повторювати те, що дуже широко пропагує московське телебачення. Кривласка, ще питання. Ці теми подається Амалевичу. Нікого не бачу, справді нема питання. Добре, тоді, напевно, на этом ми спинимося. Я думаю, что мы можем выказать великую подяку нашим выступовцам, бо это был справді фантастичний тандем господарства. Кривласка. Ну и на этом повестка нашего пленарного посещения выглядає вичерпаний. Я бы хотел нагадать, что все технічні питання на конт квитков, сканування паспортових і так далі будуть виражатися на протягу гэтага і наступного дня праці Конгресу. Дякую всім присутнім, ну і
При мікрофону для вас працював я, Максим Шпанков. Дякую. Ветеранские громады. То есть, когда не работает по программе, он нормально. А когда включается, начинается режим, а я тут по хозяйству. Да, тут вы занимаетесь? Ну, я бачу, що через день. Можно отдавать, потому что я гляжу, мне тоже Да, я там. послушаю, что Да. Вот. Так, я вот думаю, где мне объект? А там написано, Вот, скажите. это вот, а вы были тут рядом? Это, сейчас я покажу. Туристы. Уже нормально. А далеко? Нет, ну, хвилин 10. Это же я не один отправляю. Да, вы не платите. Просто я думаю, что А вас нет? Тут. Ага, ну, конечно, я вас дочекаюся, коли раніше мені не пойдет. Унизе. А это по дороге, по улице. Налево, направо? Направо. Коли выходишь, направо. И там идешь, и там такие виды домик. И это ресторан? Это ресторация, да. Ну, такая Ну, я стиль. Ага, ну так пойду разбираться уже. Ну это, конечно, возьмет. Ну, ты не сняла. Ты две команды. Ну, почитай английский. Так, а это моя? Это ваша. Складываем. Я где-то что-то